Зазвычай спадарства на пачатку аб'ектыву я вітаюся з вами, прадстаўляю некую навіну і агучваю галоўныя тэмы дня. Сёння будзе інакш. Белсат пакідае наш шматгадовы кіраўнік, чалавек, які ствараў наш канал і нашу каманду. Алексей Дикавіцкі напісаў да ягоных калегаў развітальны ліст. Алексей падаў заяву на звальненне паводле згоды бакоў. Як кажа, атрымаў загад ліквідаваць адзінку Белсат ТВ. І нават фармальна не жадае да гэтага прыкладваць рукі. Увесь дзень журналісты каналу пішуць словы падзякі і падтрымання. Скажу я, мы працуем і не хачу казаць у прошлым часе разам 17 гадоў. Было як у сям'і, усё, але крочылі далей і рабілі беларускую справу. Бо мы ведалі, наш глядач, вы спадарства, пунктуальна чакаеце нашых навінаў. Дзякуй, Алексей, за зробленае і не кажу бывай. Перакананы, што гэта толькі пачатак і нішто не можа нас спыніць. Таму, як і кожны вечар на Белсаце, вітаю спадарства, гэта аб'ектыў, з вами Сергей Падсасонны і сёння выданне. Крыўды Лукашэнкі узурпатар пазбаўляе звання ўжо былых вайскоўцаў і працаўнікоў МУЗ, а верныя рэжыму сілавікі рыхтуюцца да гэтак званых выбараў на вучэннях. Это был очень сильный удар по психике Лукашенко. 1000 дзён жаху, болю і забойстваў, 1000 дзён Расія нішчыць украінцаў у поўнамаштабнай вайне. Я б не повірила, що це можна витримати і вижити. Ну, бачите, вижили. Кожен день у нас якась трапляється ситуація така. Ну, живемо, працюємо. А таксама сямейныя праблемы, на 5 шлюбаў 3 разводы. Беларусь у лідарах распаду сем'яў. Общий уровень неудовлетворенности жизнью, экономические показатели, да, социальные условия. Вайсковая тэхніка на дарогах у мірны час і ў Беларусі. Такую карціну можна будзе назіраць бліжэйшымі днямі. Лукашэнкаўскія сілавікі праводзяць вучэнні, як застрашваць, катаваць і затрымліваць беларусаў. Зграя і аблава ў адносінах да кожнага, так бы мовіць, экстрэміста. Гэта рыхтуюцца да выбарчага шоу, хаця апаненты рэжыму ёсць і ў самім сілавым асяроддзі. На здраду, у разуменні Лукашэнкі, ён адказвае пазбаўленнем званняў. Ірына Юр'ева. Сілавікі затрымалі людзей на ўчастках для галасавання. Пакуль што толькі ў межах камандна-штабных вучэнняў, якія праходзяць у Беларусі. Манеўры напярэдадні электаральнай кампаніі ладзяць на даручэнне Лукашэнкі. Пугаться этого не надо. Мероприятие исключительно плановое, нацеленное на проверку способности и готовности сил и средств, входящих в государственную систему реагирования на акты терроризма. Тое, што акурат на лістапад сілавікі прызначылі вучэнні да выбараў 2025, загадзя анансаваў міністр унутраных справаў Іван Кубракоў. А вось інфармацыйныя супрацьдзеянні ці вышукі іншадумцаў адмыслова пад будучую электаральную кампанію пачалі значна раней. З боку ўсё выглядае так, што тыя, каго трэба было пасадзіць за краты, ўжо там сядзяць, ці знаходзіцца за мяжой. І здавалася б, Лукашэнку няма за чаго баяцца. Але адказ, тут мы сустракаем гэты адказ, з-за таго, што ён так баіцца, што сітуацыя 20-го года паўтарыцца, хаця б у нейкіх мінімальных рэчах, і ён і спрабуе ўсё захаця пракантраляваць. Акурат ва ўсталяванні кантролю Лукашенко можа спадзявацца толькі на сілавікоў, бо яны дапамаглі яму ўтрымаць уладу ў 2020-м, здушыўшы мірныя пратэсты. Ребята, спасибо вам! Вы красавцы! І сілавікі ўсяляк дэманструюць сваю гатовасць знішчыць любое супрацьстаянне рэжыму. Гэтак перад рэферэндумам для змянення Канстытуцыі ў 2022 і выбарамі дэпутатаў сёлета ў лютым яны зладзілі маштабнае паказальнае шоу. Аднак і да 2020 года прынцып рыхтавання сілавікоў да выбараў быў падобны, адзначыў прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Уладзімір Жыгар.
какие-то там тактико-специальная подготовка, проверка тревожных чемоданчиков, подъем по тревоге несколько раз, приезд сотрудников ОМОН и проверка боеготовности того или иного отдела при усложнениях ситуации, при каких-то там так называемых массовых беспорядках. То есть вот, это идеологическая накачка. Задеюць у будучай электаральнай кампаніі ў Беларусі і ветэранаў МУС, запэўніў Іван Кубракоў. А іх на сёння ў ведомстве 27 тысяч особаў. В первую очередь это охрана общественного порядка на избирательных участках, они будут с нами рядом. Плюс ко всему, конечно, они будут в избирательных комиссиях в качестве наблюдателей. У выпадку патрэбы сілавую дапамогу абяцае надаць і Масква. Прынамсі, такое абяцанне сёлета даў амбасадар Расіі ў Беларусі Барыс Грызлоў. Путіну відавочна не патрэбныя нейкія тут ператрусы, не патрэбныя змены ў рэгіёне, які ён, як мне здаецца, вельмі добра кантралюе. І не яму здаецца, але так сапраўды так адбываецца ў рэальнасці. Ён мае вялікі ўплыў на Беларусь, на Лукашэнку, які яму ўсім падначалены. Напярэдадні вучэнняў пад кіраўніцтвам МУС Лукашенко падпісаў указ аб пазбаўленні званняў больш як 20 былых вайскоўцаў і супрацоўнікаў сілавых структураў, якія ў 2020 годзе сталі на бок мірнага пратэсту. Практыка не новая. У 2021 Лукашенко забраў званне ў больш як 80 асобаў. Был очень сильный удар по психике Лукашенко, потому что он был абсолютно уверен, что та система фильтрации, которая, скажем так, есть в системе правоохранительных органов, она не может допустить людей уже внутрь самой системы нелояльных. Камандна-штабныя вучэнні сілавікоў працягнуцца до 22 лістапада. Ірына Юрыва, Белсат. Яшчэ болей умяшання дзяржавы ў працу бізнеса Лукашенко правёў нараду з прэзідыумам гэтак званага ўсебеларускага народнага сходу, дзе запатрабаваў надаць болей паўнамоцтваў чыноўнікам на месцах, а ў прыватнасці надзяліць старшыняў райвыканкамаў правам прызначаць кіраўніцтва нават прыватных прадпрыемстваў. Пракаментаваць гэткую ініцыятыву узурпатара Белсат папрасіў бізнесоўца і ведучага праграмы «Атмасфера» Александра Кныровича. Гэта, канешне, глупства, прычым глупству бясконца. У нас палова эканомікі зараз прыватна, і менавіта гэта палова і робіць весь вынік у эканомікі. Бо мы бачым, што кожнае дзяржаўнае прадпрыемства, амаль кожнае стратнае, і паміж іх няма ніякіх паспяховых прадпрыемстваў. Таму гэта прапанова Лукашэнкі, каб выканкамы прызначалі дырэктароў, гэта менавіта будуць тыя самыя людзі, якія і давялі да ручкі, прабачце, напрыклад, Матавела. Вось так он себе уяўляе свет. Канешне, калі бы гэта адбылося, гэта бы азначала цалкам скасаванне прыватнай маёмасці ў Беларусі. Ну, канешне, толькі ў сектары прадпрымальніцтва. Але я вельмі спадзяюся, што гэта такое, ведаеце, глупства, пра якое ён сказаў і забыўся. Владимир Путин зноў узяўся за ядравую кнопку «Страшыць Захад» і зацвердзіў новую ядравую дактрыну. А ў ёй дазвол наносіць ядравы удар не толькі ў выпадку супастаўнай пагрозы, але і ў адказ на ўжыванне звычайнай зброі, нават супраць дзяржавы, якая не валодае ядравым арсеналам. Указ падпісаны прыкладна праз сотні пасля таго, як у прэсе з'явіліся чуткі аб дазволе Джо Байдена Збройным сілам Украіны выкарыстоўваць амерыканскія ракеты для удараў па тэрыторыі Расіі. Пра новую дактрыну ды падрыхтоўку Расіі да ядравай вайны Алексей Стеценко. У Крамлі абвясцілі зацвярджэнне новай ядравай дактрыны праз сотні пасля з'яўлення ў прэсе інфармацыі пра дазвол наносіць удары амерыканскімі ракетамі па тэрыторыі Расіі. Прэс-сакратар прэзідэнта ведаў пра рыхтаванне адпаведнага указу яшчэ напярэдадні. Очень важный текст, естественно, он должен стать объектом очень глубокого анализа, как у нас в стране, так и, наверное, за рубежом. Калі прадстаўнік Крамля робіць намёкі на пагрозы ў бок Еўропы з дыпламатычнай асцярожнасцю, то пра дзяржаўныя расійскія СМІ ўжо не першы год адкрыта заяўляюць пра гэта прамым тэкстам. И хорошо бы в Лондоне вспомнили, что на Британских островах вообще нет никакой системы
противоракетной обороны. Папярэднія змены ў ядравую дактрыну РФ уносіліся адносна нядаўна, у 2020 годзе. Пасля правалу бліцкрыгу ў 2022 пра ядравую зброю рэгулярна згадваў сам Путін. Летась ён заяўляў, што не бачыць прычынаў для змянення дактрыны. Нужно ли нам это менять? А зачем? Все можно поменять. Я просто вот не вижу необходимости в этом. Ну, нет такой ситуации, при которой, ну, допустим, сегодня что-то угрожало бы российской государственности и существованию российского государства. Падобна, меркаванне Пуціна змянілася. На пасяджэнні з сілавікамі ён анансаваў ключавыя абнаўленні ядравай дактрыны. Оставляем за собой право применить ядерное оружие в случае агрессии против России и Белоруссии как участника союзного государства. В том числе, если противник, используя обычное оружие, создает критическую угрозу нашему суверенитету. Усё гэта адлюстравана ў падпісаным Пуціным і апублікаваным Крамлём указе. Прычынаю выкарыстаць ядравую зброю цяпер могуць зрабіцца нават вайсковыя вучэнні суседніх краінаў ці проста наяўнасць у іх зброі масавага знішчэння. Акрамя таго, у спіс пагрозаў залучылі ізаляцыю часткі расійскай тэрыторыі, што можа намякаць на Калінінградскую або Курскую вобласці і агрэсія супраць Беларусі. У гісторыі мы бачылі розныя ядравыя выпрабаванні, у тым ліку няўдалыя, што прывялі да распаўсюду небяспекі радыяцыі. Пагрозу ядравай зброі трэба ўспрымаць сур'ёзна ва ўсіх сітуацыях. Разам з указам Пуціна у МНС Расіі абвесцілі пачатак серыйнай вытворчасці мабільных супрацьядравых сховішчаў. Яны разлічаны на абарону да 50 чалавек цягам 2 сотняў. У інтэрнэце адзначаюць, што вонкава гэтыя сховішчы нагадваюць пераабсталяваныя марскія кантэйнеры. Паводле даследаванняў незалежных медыяў, на тэрыторыі Расіі ў распараджэнні Пуціна мінімум 10 адмысловых бункераў. Алексей Стаценко, Андрей Сульжыц, Белсат. 1000 дзён жаху, болю і забойстваў. 1000 дзён. Расія нішчыць Украіну ў поўнамаштабнай вайне. Няспынныя абстрэлы, паветраныя трывогі, ракеты і дроны. Знішчаныя дамы і лёсы. Украіна змагаецца за свабоду і плоціць высокі кошт. Пуцін назаўжды ўвойдзе ў гісторыю як людаед і забойца. 1000 дзён. І завяршэння пакуль няма. Ян Федарович. Салтаўка – буйны жылы масіў на паўночным усходзе Харкова. Наступствует чарговага расійскага абстрэлу. И здесь в окно, и дома к родителям прилетало, и машину тоже родителям разбило. В общем, у нас достаточно русского мира. Юля и Артём – сямейная пара. Яна з Донецку, ён з Купянску. Цяпер здымаюць кватэру ў Салтаўцы. Не страшно жить на Салтаўке? А что делать? Везде прилетает. Большасць жыхароў Салтаўкі выехала праз сталыя абстрэлы і небяспеку быць забітымі расійскімі дронамі або ракетамі. Калі б мне сказалі, што вайна будзе ісці 3-й год, 24 лютага 2022, я б не поверыла, то гэта можна вытрымаць і выжыць. Бачыце, выжылі, вытрымалі. Харкаў толькі адзін з украінскіх гарадоў, якія зазналі разбурэнні пасля пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Гэта рэаліі вайны, што трывае вось ужо 1000 дзён. У Кіеве да гэтай даты паўсталі адмысловыя экспазіцыі. Яны дэманструюць знішчаную расійскую вайсковую тэхніку, пацярпелую ў першыя дні вайны цывільныя аўтамабілі, а таксама трансфарматары электрастанцыяў, знішчаныя расейцамі падчас удараў па крытычнай інфраструктуры ўкраіны. Колькасць ахвяраў вайны дакладна невядомая, толькі згодна з пацверджанымі звесткамі ААН з пачатку поўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіне загінулі блізу 12 000 цывільных асобаў. Сапраўдная лічба большая, сцвярджаюць у арганізацыі. Што датычыць колькасці загінулых вайскоўцаў, то паводле выдання Wall Street Journal штодзень на вайне аддаюць жыцці прынамсі 80 жаўнераў. Путін веде проти України екзистенційну війну. Путін вядзе супраць Украіны экзістэнцыйную вайну. Гэта азначае, што ён проста хоча знішчыць нас. Яму не патрэбная незалежная Украіна. Ён яе не збіраецца трываць. Чым хутчэй гэта ўсвядоміць Захад, чым хутчэй ён усвядоміць, што на Украіне Путін не спыніцца, тым хутчэй мы здолеем адшукаць нейкае выйсце.
Лукашенко не застаўся ў баку ад вайны. Менавіта ён надаў тэрыторыю нашай краіны расійскім войскам, якія рушылі ў бок Чарнобыльскай атамнай станцыі і далей на Кіеў, каб у тым ліку учыніць разню ў Бучы. Тысячи людей забитых и закатованных, с отрезанными концовинами, зґвалтаваныя жанчыны, забитыя дзеці. Я думаю, што гэта геноцид. Цяпер жа праз паветраную прастору нашай краіны перыядычна ляцяць расійскія шагады. У пачатку вайны беларусы, нягледзячы на рэпрэсіі і пераслед, праводзілі антываенныя акцыі. Але гэта выклікала толькі чарговую хвалю затрыманняў. Згодна з праваабарончым цэнтрам «Вясна», агульная колькасць асуджаных у Беларусі за салідарнасць з Украінаю складае як найменей 200 асобаў. Бароняць незалежнасць Украіны беларусы поруч з сіламі ЗСУ ў складзе добраахвотных фармаванняў. За 1000 дзён Расія не здолела зрэалізаваць сваіх мэтаў, аднак яна працягвае знішчаць крытычную інфраструктуру Украіны, а войскі акупантаў павольна прасоўваюцца на Донбасе. Так, не все легко. Так, не ўсё лёгка. Так, вайна на вымотванне. Яна сапраўды цяжкае выпрабаванне для украінскага грамадства. Але капітулянскіх настрояў у шырокім сэнсе няма. Украіна працягвае барацьбу. І тое, што мэты Расіі змяніліся ад узяць Кіеў за 3 дні да таго, каб святкаваць захоп якога-небудзь малога паселішча, шмат пра што гаворыць. Сёння Владзімір Зяленскі прэзентаваў у Радзе план унутранай устойлівасці ўкраіны. У ім 10 пунктаў. Гэта адзінства, лінія фронту, зброя, грошы, энергія, бяспека, супольнасці, чалавечы капітал, культурны суверэнітэт і палітыка герояў. Ян Федарович, Белсат. Шлях да спынення вайны – галоўная геапалітычная тэма і ў Варшаве. Польская сталіца прымае сустрэчу «Веймарскі трохкутнік плюс». Прадстаўнікі шэрагу еўрапейскіх краінаў сабраліся з адною мэтаю – падтрымаць Украіну ды супрацьстаяць расійскай агрэсіі. Ці за словамі дыпламаты ідуць канкрэтныя рашэнні? Руслан Ігнатович. Варшава, знакаміты парк Каралеўскія лазенкі і Лазенкоўскі палац на выспе. Сёння тут адбылася важная сустрэча ў фармаце «Веймарскі трохкутнік плюс», які аб'ядноўвае Польшчу, Нямецчыну і Францыю. Але на гэты раз да іх далучыліся прадстаўнікі іншых краінаў. Сустрэча пачалася з хвіліны маўчання з нагоды 1000-га дня паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны. Пасля чаго міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі падкрэсліў, асноўная тэма абмеркавання – далейшае падтрыманне Украіны ў яе супрацьстаянні расійскай агрэсіі, а таксама ўмацаванне ўсходняга флангу НАТО. Асаблівую ўвагу міністры замежных справаў надалі наступствам разбурэння энергетычнай інфраструктуры Украіны. Паводле Сікорскага, такім чынам Пуцін намагаецца ўзмацніць свае пазіцыі і справакаваць новы поток уцекачоў у Еўропу. Удзельнікі сустрэчы абмеркавалі, як супрацьстаяць гэтым пагрозам і як дапамагчы Украіне ўмацаваць яе пазіцыі на магчымых перамовах. Im Gegenteil. Расійскі прэзідэнт толькі што даў зразумець у нядаўняй тэлефоннай размове з федэральным канцлерам пра імперскія мэты Расіі. Мы мусім гэтаму супрацьстаяць, умацоўваць бяспеку Еўропы і нашыя трансатлантычныя сувязі, а не аслабляць іх. На наступным тыдні Украіна атрымае 45 мільярдаў еўраў з канфіскаваных з замарожаных расійскіх актываў, што дазволіць ім функцыянаваць у 2025 годзе. У наступным месяцы французскія знішчальнікі «Міраж» будуць лятаць ва ўкраінскім небе. Сустрэча праходзіла на фоне зменаў у міжнароднай палітыцы пасля выбараў у ЗША. Абраны прэзідэнт Дональд Трамп раней заяўляў пра магчымасць перагледзець амерыканскую палітыку ў дачыненні Украіны. І гэта выклікае трывогу сярод еўрапейскіх лідараў. Мы перакананыя, што ў цяперашняй геапалітычнай сітуацыі супрацоўніцтва Еўропы і ЗША мае ключавое значэнне для бяспекі і росквіту еўраатлантычнай супольнасці. Толькі трывалыя паўночна-атлантычныя адносіны дазволяць нам эфектыўна супрацьстаяць узрастаючым пагрозам з боку Расіі і іншых краінаў. Вядома, на сустрэчы абмеркавалі магчымае рашэнне ЗША аб дазволе Украіне наносіць удары па тэрыторыі Расіі далекабойнай зброі.
Польша ў шэрагу еўрапейскіх краінаў, якія ухваляюць такі крок. З самого пачатку канфлікту Польша ўваходзіла ў лік краінаў, якія мяркуюць, што Украіна можа гэта рабіць без абмежаванняў. Міністр Сікорскі шмат разоў азначаў, гэта недапушчальныя рэчы, калі расійскія самалёты стартуюць з аэрадромаў, запускаюць свае снарады ў бяспечных месцах і знішчаюць украінскую інфраструктуру ды жылыя дамы, забіваюць людзей. А Украіна не можа на гэта ніяк адрэагаваць, нягледзячы на тое, што мае зброю, каб знішчыць гэтыя самалёты яшчэ ў моманце іх старту. І з самога пачатку Польша выступае за тое, каб Украіна мела права выкарыстоўваць супраць агрэсара далёкабойную зброю, у тым ліку на тэрыторыі Расіі. Гэта тыя падрабязнасці, якія лідары вонкавых ведомстваў краінаў раскрылі публічна. Акалічнасці узнятых тэмаў міністры абмеркавалі за закрытымі дзвярыма. Руслан Ігнатович, Белсат. Крывавае жніво, тысячы дзён вайны, дзясяткі тысячаў забітых ды мільёны паламаных лёсаў. А яшчэ акупацыйныя войскі пераўтварылі ў попел дзесяткі украінскіх гарадоў і паселішчаў, ды працягваюць ракетны тэрор мірнага насельніцтва. Моманты гэтай злачыннай вайны у наступным відэа. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Все буде визнано світом як геноцид. Роддом. So difficult to lose people. It's so difficult to lose children. А тым часам у Рыа-дэ-Жанэйра працягвае працу саміт краінаў Вялікай двадцаткі. Асноўнымі тэмамі першага дня сталі пытанні клімату і барацьбы з голадам. Таксама абмеркавалі і ўзброеныя канфлікты на Блізкім усходзе ды ва ўкраіне. Асаблівасці апошняй тэме дадае той факт, што гэта апошняе вялікае мерапрыемства для кіраўніка ЗША Джо Байдена. Ад новага лідара ЗША Дональда Трампа, які заступіць на пасаду праз 2 месяцы, хаўруснікі Украіны чакаюць пераменаў у рыторыцы адносна расейскага ўварвання. Свой план замарожвання вайны падрыхтаваў прэзідэнт Турцыі Реджеп Эрдаган. Паводле выдання Bloomberg, адзін з яго пунктаў прадугледжвае адмову Украіны ад уступлення ў НАТО цягам 10 гадоў. Пра неабходнасць палітычнага развязання канфлікту заявіў і кітайскі лідар Сі Цзіньпін. Пра тое, якім чынам можа развязацца пытанне міру, мы спыталі у палітолага Алесі Яхно. Будут обсуждаться многие вопросы, именно не просто заморозка войны, а то, как можно обеспечить долгосрочный мир и как он может выглядеть действительно справедливым, если мы говорим о видении архитектуры безопасности и об определенных гарантиях безопасности Украины. И то, что уже принято решение о снятии ограничений на использование дальнобойного вооружения, хотя мы не знаем пока в каком это количестве, все-таки насколько это будет согласовываться конкретные цели, я думаю, что будет, уже обсуждается и второй шаг. Это система противовоздушной обороны на восточном фланге НАТО и на южном фланге НАТО, как часть безопасности самой Европы и часть безопасности Украины. Яшчэ больш Белсату на нашым тэлеграм-канале. Наводзьце камеры смартфонаў на код, які бачыце на экранах, і вы на месцы. Але не забывайце дбаць пра тое, каб гэта было бяспечна для вас. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu і зноў жа з улікам правілаў бяспекі.
А мы працягваем выданне напярэдадні другога стратэгічнага дыялогу Беларусь-ЗША. Дэмакратычныя сілы ініцыявалі пашырэння санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Паводле намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі, пад абмежаванні павінны трапіць прадпрыемствы вайскова-прамысловага комплексу. Перадусім, павелічэнне санкцый за палітычных зняволеных у Беларусі, за здзекі, за выкарыстанне рабскай працы палітзняволеных у інтарэсах рэжыму. Мы прапанавалі ўвесці санкцыі супраць так званай саюзнай дзяржавы, яе інстытутаў і адпаведных службовых асобаў. Дарэчы, сёння ў ядзернай дактрыне Пуцін узгадывае саюзную дзяржаву. Саюзная дзяржава выкарыстоўваецца Расіяй дзеля таго, каб ліквідаваць, абмяжоўваць незалежнасць і суверэнітэт нашай краіны. Мы кажам пра неабходнасць гарманізацыі санкцый, мы таксама кажам пра неабходнасць спыніць транзіт падсанкцыйных тавараў праз тэрыторыю Беларусі, які выкарыстоўваюць Расія далей у вытворчасці ўзбраенняў. Стратэгічны дыялог паміж дэм-сіламі Беларусі і урадамі ЗША штогадовая сустрэча для абмеркавання супрацы і падтрымання сталых кантактаў. Другая сустрэча ў межах дыялогу адбудзецца сёлета 3-4 снежня. У беларускую дэлегацыю пад кіраўніцтвам Святланы Ціханаўскай увойдуць 24 асобы. Сярод іх прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінету, каардынацыйнай рады і грамадскіх ініцыятываў. Абрана прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская з двухдзённым візітам у Эстоніі. У праграме сустрэчы з прадстаўнікамі ўраду і парламенту краіны ды акадэмічнай супольнасці. У сваёй прамове перад удзельнікамі семінару, прысвечанаму выклікам для гістарычнай навукі, Ціханаўская зазначыла, што рэжым Лукашэнкі намагаецца сцерці нацыянальную ідэнтычнасць беларусаў і пераўтварыць моладзь у пакорлівых паслядоўнікаў расійскага імперскага наратыву. Ціханаўская падзякавала навукоўцам, якія, незважаючы на рэпрэсіі, апавядаюць беларусам сапраўдную гісторыю краіны. Сёння Ціханаўская таксама сустрэлася з міністрам замежных справаў Эстоніі Маргусам Цахканам і ўручыла таму памятны знак аб'яднанага пераходнага кабінету крыж добрасуседства. У нас Грузія, а там гвалт, затрыманні ды знішчанае намётавае мястэчка. У Тбілісі не спыняюцца пратэсты супраць вынікаў выбараў у парламент краіны. Напярэдадні ўпершыню ад пачатку пратэстаў паліцыя разагнала акцыю апазіцыі. Але ўжо сёння ўвечары выбухнулі чарговыя хваляванні. Хроніка падзеяў. Алеся Бразенкі. Раніцаю аўторка да будынку Тбіліскага дзяржаўнага універсітэту сілавікі сцягнулі вадамёты і спецпадраздзяленні. Паліцыя ацясніла пратэстоўцаў і знішчыла намётавае мястэчка, што ўзнікла 2 дні таму на знак пратэсту супраць вынікаў выбараў у парламент. Частка удзельнікаў пратэстаў засталася на вуліцах грузінскай сталіцы. Калона мітынгоўцаў рушыла ў бок праспекту Мелікішвілі, аднак паліцыя перакрыла далейшую хаду акцыі. З дзесятак асобаў затрыманыя. Ничего неожиданного для нас не было. Мы знаем, что авторитарное правительство, русское правительство так действует. Они приходят на нападения, они нарушают закон, но мы это все учитываем и продолжаем бороться. Будем бороться до конца в тех местах и в тех датах, которые необходимы. Напярэдадні прэзідэнтка краіны Саламе Зурабішвілі заявіла пра намер аспрэчыць вынікі выбараў у парламент у Канстытуцыйным судзе. Паводле цэнтрвыбаркаму краіны кіроўная партыя грузінская мара атрымала 54% галасоў, што дазволіла ёй заняць 89 са 150 месцаў у новым складзе парламенту. Апазіцыйныя партыі заяўляюць пра парушэнні і фальсіфікацыі падчас галасавання і патрабуюць правесці новыя выбары. 4 апазіцыйныя кааліцыі адмаўляюцца прымаць мандаты ў парламенце, ды маюць намер байкатаваць яго працу. Александр Баразенко, Белсад. Вяртаемся ў Беларусь, а тут сямейныя праблемы. Беларусы больш разводзяцца, чым уступаюць у шлюб. Статыстыка для так званай дзяржавы, для народу, якая ўслед за Расіяй спрабуе рабіць прапагандысцкі акцэнт на традыцыйных сямейных каштоўнасцях, даволі сумная. Пра прычыны і наступствы Владзіслаў Корсак.
Беларусы пачалі разыходзіцца. Паводле статыстыкі Верховнага суда штогод у краіне скасоўваюць больш за палову шлюбаў. Гэтак з 2022 беларускія суды апрацавалі не меней за 90 тысяч адпаведных пазоваў. Найчасцей разжаняюцца тыя, хто мае непаўнагадовых дзяцей. Почему увеличивается число или что на это может влиять? Конечно, социальные причины, социальные условия. То есть общий уровень неудовлетворенности жизнью, экономические показатели, да, социальные условия, общественная ситуация, политическая ситуация. У судах жа асноўнымі прычынамі рашэння разысціся сужэнцы называюць несумяшчальнасць характараў, адсутнасць агульных інтарэсаў ды кардынальна адрозныя погляды на будучыню. На другім месцы хіба юрыдычнае афармленне таго, што і так ужо адбылося. Сужэнцы доўгі час жылі асобна і ўрэшце пастанавілі уладзіць фармальнасці. Пасля ідзе ўзаемная страта кахання і павагі. Апошнія два пункты — шкодныя звычкі ў аднаго з сужэнцаў разам з сямейным гвалтам і нявернасць партнёру. Тут галоўнае, мне падаецца, што ў прынцыпе у цывілізаваным свеце у людзей ёсць магчымасць вольнага выбара, калі ім уступаць у шлюб ці ўступаць ім у шлюб, і таксама у іх ёсць права і магчымасць разводзіцца. У сусветным рэйтынгу разжэнстваў Беларусь на 4-м месцы сярод краінаў з самым вялікім адпаведным паказнікам. 3,7 разводаў на 1000 асобаў. Спрыяюць такой статыстыцы, у тым ліку даволі нескладаныя юрыдычныя працэдуры, патрэбныя для скасавання шлюбу. Амаль 100% пазоваў суды задавальняюць цалкам. Агулам разводзяцца часцей у індустрыйна развітых дзяржавах. У большасці ж азіяцкіх і афрыканскіх краінаў сітуацыя іншая. Праз моцны рэлігійны складнік і абмежавання правоў жанчыны разводы там моцна стыгматызаваныя. У нашай жа краіне ініцыююць разжэнствы найчасцей жанчыны, больш як у 70% выпадкаў. Яны ж утрая часцей наведваюць судовыя паседжанні. Беларускі, як і як і ў еўрапейскіх краінах, як і ў такіх больш развітых краінах, могуць сабе дазволіць папрасіць развода і зразумець, што нават з дзецьмі яны потым у стане пражыць і ў стане пракарміць сваю сям'ю. Гэта, зноў-такі, я б лічыла гэта пазітыўным моментам. Акрамя ўласна разводаў, у свеце назіраецца тэндэнцыя да зніжэння і зарэгістраваных шлюбаў. Людзі ўсё часцей выбіраюць гэтак званыя партнёрскія стасункі. У шлюб уступаюць пазней, нярэдка ўжо пасля нараджэння супольнага дзіцяці. Паводле звестак на 2022 год каля 20% дзяцей у Беларусі нараджаліся па-за афіцыйным шлюбам. Такім чынам, вялікі паказнік разжэнстваў нятоесны дэмаграфічнаму крызісу. Не мае значнага ўплыву ён і на эканоміку. Потребность иметь ребенка и потребность быть в отношениях, они могут параллельно существовать. Когда мы говорим об экономике, как такой эффективно работающей, человек, который находится в счастливых, удовлетворяющих отношениях, он на самом деле более активен. Он более активен социально, он более продуктивен. Паказнік разжэнстваў адносна новых шлюбаў у Беларусі мог быць яшчэ большы, аднак амаль 20% параў усё ж удаецца прымірыцца і спыніць працэс выхаду са шлюбу. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пратэсты ў падкантрольнай Маскве, Абхазіі і Крэмль спісаў прэзідэнта Аслана Бжанію, зрэшты сябра Лукашэнкі, бо Расія патрабуе спакою ў рэгіёне. Як гэта адаб'ецца на стасунках з афіцыйным Менскам, адказы у Белсадзом праз момант з Віталём Бабіным. А ў мяне ўсё. Сяргей Пацасонны. Добрага вечара і да сустрэчы ў эфіры.